Гомельскі палацево-парковы ансамбль перамог у конкурсе на лепшее добраўпарадкаванне тэрыторыі. Экспертная камісія аб'явіла вынікі штогадовага рэспубліканскага спаборніцтва. У ім прадугледжаны тры намінацыі, за лідарства ў якіх змагаліся больш за 40 арганізацый і ўстаноў. Палацево-парковы ансамбль прызнаны пераможцам у намінацыі лепшае добраўпарадкаванне тэрыторыі, арганізацыі культуры і ўстановы адукацыі сферы культуры абласнога падпарадкавання.